Беларуская чыгунка с 1 студзеня павялічвае памер скидок на праезду на кірунку Беларусь-Россия. Умовы их прадастаўлення будут залежыць от терминов набыцця праязных билетов. Найбольшую выгоду атрымаюць пассажиры, якія спланують свою поездку захадзя. Так, при набыцці билета у перыяд от 60 до 31 дня до отправления техника будет дзейнічаць скидка 20%. У перыяд от 30 до 21 дня кошт проезда будет снижен на 15%. У остатніх выпадках заховывается базовый тариф, а калі билет набываецца за 10 дзён до отправления техника, устанавливается надбавка у памеры 5%. Дарэчы, всю подрабязную информацию об изменениях оплаты проезду с 1 студзеня можно атрымаць на сайте беларускай чыгункі.